Пустил. Так, врубай там свет, меня с фоткой. Я зерну, як я гляжусь. Какой сфоткать, я уже запустил. В любом выпадку можна яшчэ наладзіць свет. Пачакайце, даражэнькія. Бачыце, крыху не ўклаўся. Шас. Все адпрацуем так, як трэба, щоб я яшчэ і прыгожа выглядаў. Покажи, як я выглядаю з фоткай. Подожди. Все, она запущена. На моніторы, щоб я бачив, як я там виглядаю, тому що може бути розниця. Показывай. Так. Вот теперь повинно быть нормально. Привітання, даражэнькія, баліць крыху рука, таму буду левой с вами вітацца. Так, ну, зноў жа прывітанне яшчэ раз всім маім пастаянным гледачам, падпісчыкам, тым жа, хто зайдзе на мой стрым выпадкова. Правілы крыху патлумачу. У мяне канал беларускамоўны, таму, само сабой, мова моих не толькі роликаў і стрымаў беларуская. Это не абмяркоўваецца. Не падабаецца, прошу мимо. Это першы момант. Ну, а цяпер пачнем. Тэма асноўная сёння гэта бел-чырвона-белы сцяг, крыху з яго гісторыі і план по таму, щоб яго у нас забараніць. Глядячи на это все, что можно, стукается головой. Ё-моё, это что, чаровник проходит? Откуль ён ведал? Як вы думаете? Чаму гэты анекдот стасуецца з цяперашняй тэмай? Почекайте хвилинку. Я бачно, тебе не бачно? Видно. Бо у меня ничего не показывает. А, вот теперь бачу, что я, чтобы я мог читать. Коли кто с вас что напишет. Так. Угу. Вось я таки товарищ. Итак, як стосуется одно с другим? А просто. БЧБ колеры, хутчэй по-другому сказать, белый и червоный, это колеры, которые на нашей территории, почекайте, ну, крыху вучуся, еще вучуся, тому бывают маленькие косяки. Так, сейчас я зерну, а то мне сдавалось, что я выглядаю... Крыху непрыгожа ззаду бачна. Спадзяюся, што зараз будзе ўсё як мае быць. Ладно, ну прабачце за то, што на заднім фоне вот так бачна. Хотя тут же міліметры ўсяго розніца. Оп. Так, як же это стасуецца? Бело-чырвоно-белый колер – это колер, который уласцівы нашей территории спрадвеку. Скольки тут не жили наши продки, славянейши, крывічы, дрыхвічы и некоторые іншыя племены. Скольки потым дзяржаў у нас не было во всех, в тым ліку в традыцыйнай вопратцы нашего народа, белый и чырвоны колер, при тым в адрозненне ад многіх суседзяў, у нас не разбавлены быў заўсёды. І таму як-то змагацца з бел-чырвона-белымі колерамі, это, калі так шчыра, просто забараніць душу народа, падрэзаць яго карані і звернуць все, на чым ён трымаецца.
А любая ўлада, якая б яна ні была, падабаецца ёй гэта, не падабаецца. Без народа, які з ёй разам на тэрыторыі, на якой яна пануе, яна не ўтрымаецца доўга, любая. Таму змагацца з БЧБ – это якраз такі змагацца з самімі сабой, рабіць праблемы самім сабе. Што там мне сёння не вельмі шансуе? Пачакайце. Ладно, зараз пабачым. Можа быць, это нават крыху цікавей. Хай так будзе. Касякі на казаках сёння, прабачце, смешна. Акумулятор здох. Ну, так вось. Калі гаварыць пра дадзеныя колеры, вельмі шмат, сколькі? 4 чалавека глядзіць. А чаму? Мірны паўстанец, прывітанне. А чаму толькі 1 з 4 чалавек павітаўся? Гаспадарства, а падабаечку дзе? І, дарэчы, щоб больш хто паглядзеў гэты стрым, і зараз, і потым, ставьте падабайкі і распаўсюджвайце іх, спасылку с этого стрима, куды толькі можете. І пішыце што-небудзь. Бульбаш прывітанне. Вот бачыце, трэба падагнаць вас крыху. Итак, то, что эти колеры наши, давно вядома, але где доказы? Кто б мог сказаць? Калі яны рэальна зафіксаваны, што ў нас з'явіліся, зафіксаваны в летапісы, яшчэ ў чым-то. Ну, пачнем з таго, што вопратка, прытым традыцыйная з старажытных часоў, которая знаходзілася археолагамі, показывала, што менавіта гэтыя колеры і панавалі. Чаму менавіта яны? Потому что это была, конечно, вопратка не повседневная, это была святочная вопратка, потому что белое было в старажытныя часы даволі дарагой рэччу. А чаму так вот мало разнастайных малюнкаў на вопратцы, а не вся яна, скажем, чырвоная? Потому что чырвоны колер в сярэднявеччы это быў зусім вар'яцкі дарагі колер. І дазволіць яго хоць крыху маглі, ў прынцыпе, не самыя бедныя людзі, а чтоб вельмі все аднаго чырвонага колера вопратку, это маглі дазволіць толькі людзі вельмі багатыя по тым часам. Это один момент. Другі момент, не просто белы і чырвоны колер, а адкуль взяўся сцяг. Ну, у нас зараз лічыцца на официальном уровне, что это стяг БНР, придуманный только в 1919 году, и до этого не было. Что ж, давайте побачим, вон что сбоку от меня герб. Как вы думаете, что это такое? Это герб Котвіч. И что вы на нем бачите? Прямо натуральный цяперашні сцяг, плюс яшчэ зверху некая рука на кароне з мечом. Як вы лічыце, што гэта? Все маўчаць, мала гледачоў. Ну, што ж, адкажу сам. Пагоня, наш герб, ён мае два варыянты: вялікая пагоня і малая пагоня. Вось гэты меч в руцэ на фоне короны, это называется малая погоня. А теперь хвилиночку. Колькі часу назад, дакладней у якім годзе з'явіўся і дзе і насколькі быў распаўсюджаны гэты герб. Я ведаю, є другія звесткі, але тыя звесткі не доказаны. Напрыклад, што на карцінах пра бітву пад Варнай узгадваецца бел-чырвоны белый сцяг, про битву под Воршай. Штука вся в тым, что битву под Клецком, штука вся в тым, что много вариантов як спрабуюць неўпраўдзіць, что там на самой справе альбо помылка мастака, альбо просто неправильное успрыняцце, напрыклад, про битву под Клецком, там чорна-белая гравюра.
Тут, я думаю, спрачацца абсалютна немагчыма, што гэта конкретно такие колеры: белый, червоный и белый. Это называется герб Котвіч. Самыя першыя ўзгадкі пра гэты герб, дакладней, знойдзеныя археолагамі печаткі, якія на чым-то адбітыя былі, датуюцца на нашых тэрыторыях, датуюцца 1357 годам. А першы раз узгаданы в летапісу гэты герб у 1422 годзе. Вот теперь подлічыце. Вот зараз 2021 год. Это значит, что нават по зафіксаваных дадзеных сімвалу, которым з'яўляецца БЧБ, у нас 600 годов, 599. И вельмі может быть, что люди, которые стварали у часы БНР сцяг, не так уже что-то реально и придумали. Докладней, автор БЧБ сцяга. И он просто-напросто альбо ведаў, альбо где-то натрапіў на этот сцяг, и ему запало в душу. А потом, як оказалось, запало в душу и всем, кто его бачыў. Таму я думаю, про то, сколькі гадоў гэтаму сачытанню колераў як аднаму з дзяржаўных спрачацца не мае сэнсу, просто-напросто. Є яшчэ такі цікавы момант. Хто скажа: ой, да можа быў адзін які-небудзь шляхетны род з гэтым гербам, ды і ўсё. Насамрэч, па розных крыніцах я чытаў, што гэтым... О, Алексей з'явіўся. Вітанкі даражэнькі. Ой, блин, баліць рука. Прабачце. Насамрэч, гэты герб належаў 70-80 шляхетным родам. Ну, род, як вы разумеете, это не одно семейство. Это может быть целая купа семейств. Значит, он был распаўсюджаны вельмі моцна. И он был большей частью распаўсюджаны по тэрыторыі цяперашняй Беларусі, але ён был таксама меў хаджэнне ва Ўкраіне, в Літве і часткова в Польшы. Дарэчы, лічыцца, што прыйшоў гэты герб як такавы з Аўстрыі. Першы, хто маў права на нашай тэрыторыі, это быў пераселенец з тых месцін. Бачу камент ад Кіры Романовай. Крыху пазней, калі все раскажу, само собой вам адкажу на пытанне. Я бачу пытанне цікавае. Ну так вось, цяпер, што тычыцца старажытнасці і распаўсюджанасці гэтага колеру. Хаця я, мабыць, прачытаю зараз пытанне, таму што якраз яно на тую тэму, на якую далей я і хацеў распавядаць. Итак, прочитаю по-беларуску, хоць написано по-руску, прабачце. Зараз цяперашнія ўлады настойліва прывязваюць нацыянальныя атрыбуты з гітлераўскай акупацыі, абяцаюць убраць эту фашысцкую сімволіку з нашага грамадства. Ну, вот, дзякуй за пытанне. Пытанне просто шыкоўнае. Хочуць прыбраць эту сімволіку. А цяпер падумайце, што значыць забараніць то, чаму 600 гадоў на этой тэрыторыі. Ну, это прыкладна, як забараніць карыстацца лыжкай. Это як забараніць в Беларусі быць беларусам. Ну, давайте тогда назву краіны зменім, что ли. Уже ж будзе не Беларусь, я не ведаю. Белоруссия, что ли? Потому что Республика Беларусь, отсутнасць беларусаў і дадзеная сімвала як-то, ну так сабе пасуе, я б сказаў. Дарэчы, наконт гітлераўскай акупацыі. І то, якабы, што гэтым сцягам карыстались гітлераўцы. Сколькі я дзень не шукаў інфармацыі, бачыў заклікі в стрымах
в роликах разнастайных навукоўцаў, прытым є навуковец, забыл, на жаль, імя і прозвішча, выпусціў недавно кнігу навуковец-геральдыст про бел-чырвоны-белы сцяг. Так вось, насколькі сцвярджаецца, тымі, хто канкрэтна ваяваў супраць партызан, супраць савецкіх войск, не было з бел-чырвонай-белай сімволікай. Далей, это не быў дазволены сімвал і зарэгістраваны ў гітлераўскай Германіі роўна да тых пор, пакуль не пачалі прайграваць вайну немцы. Чтоб перацягнуць на свой бок хоць яшчэ каго-то, яны паспрабавалі дазволіць месцамі выкарыстання гэтага сімвала. Але штука-то вся ў тым, што гэта быў фактычна 44-й год уже, і выкарыстоўваўся ён толькі в маладзёвай арганізацыі, было пару шэсцяў парадаў этой арганізацыі под гэтым сцягам, і была культурніцкая, інтэлігенцыя выкарыстоўвалась. І фактычна адзінае месца, дзе рэальна вісеў гэты сцяг в тыя часы, гэта быў Купалаўскі тэатр, які, як это не дзіўна, можа пад другой назвай і ў час нямецкай акупацыі працаваў. Яшчэ часам выкарыстоўвалі падраздзяленні самааховы. Калі сказаць, что это такое были, это отряды, которые собирались местовых для обороны от нападов на дальний населенный пункт. В основном это от партизан оборонялись, советских партизан. В принципе, хотя в той час не только советских. Штука вся в том, что пасля шэрагу спроб оборонить местовых жыхароў и от немцаў, калі тыя спрабавалі забрать в Германию людей альбо продуктовую развёрстку зрабіць, отряды самааховы стали успрымацца абсолютно як ненадзейнымі немцамі, таму іх вельмі кепска ўзбраивалі, і это не уяўляла ніякай сілы, немцы ім просто не давяралі. Плюс до того ж кіраўнікоў руху, которые спачатку якобы спрабавалі супрацоўнічаць з немцамі, после таких выпадкаў таксама правілі канцлагер. Таму спроба залагодзіць беларусаў як-то не вельмі атрымалася у немцаў. І это все на фоне того, что, напрыклад, расійскі сцяг быў абсалютна цяперашні расійскі сцяг зарэгістраваны в нямецкай Германії, і пад ім дзейнічалі весь час, прытым нават ваявалі на фронте подразделения, которые входили в склад тогдачаснай нямецкай арміі вермахта. Чаго з беларускімі падраздзеламі в прынцыпе не было. Але чаму-то суседзі не адмовілись от этого сцяга. Калі так шчыра далей сказаць, все абсолютно еўрапейскія краіны могуць сказаць, што іх сцяг в том ці іншым выглядзе супрацоўнічаючымі з нямецкім рэжымам выкарыстоўвались. Однако чаму-то ніхто за пары гадоў такога в гісторыі іхніх сімвалаў не адмовілись ад іх. Асабліва калі сімвал налічвае 600 год, 599. Хай будзе абсолютно дакладна. Слава Богу, людям цікава. Так,
Адкажу і на это, хаця тут трэба яшчэ было б пару штук сказаць. Кіра Романова, як я лічу, ці будзе вынік? Ну, давайте паглядзім. Чтоб не было в наш час, не раней, чтоб не было нідзе сімволікі бел-чырвона-белай, як і любога другога, дарэчы, любой выявы. Ну, трэба як-то забараніць, напрыклад, прынтэры. Продаж чырвоных чарніл для прынтэраў. Таму што, чтоб напечатать у себе дома той же сцяг, просто взял, поклал лист паперы, напечатал, захотел где-то поклеить, ну, блин, зноў жа напечатал, промазал клеем, бахнул. То мало прынтэры забараніць. Это трэба будзе забараніць яшчэ і клей продавать для паперы. Зараза, сколько ж всего трэба. Насколько это реально, як вы лічыце? Вот и думаете, насколько это реально? Так, что-то яшчэ. Ініцыятыва БУПОЛ атрымала сведчанне ўмешальніцтва Міністэрства ўнутраных спраў дзейнасць судовой улады. Ну, это не по цяперашняй тэме, там, прабачце, на гэта пытанне я зараз адказваць не буду. Можа, калі я і пра гэта пагавару, хаця, по-моему, які сэнс гаварыць пра відавочнае. Так вот, я працягнуў крыху пра нямецкую акупацыю бел-чырвона-белы сцяг. Вядома, што расстрэлами і разнастайнымі катаваннямі займаліся не падраздзелы самааховы, а былі грамадская парадка, паліцыя грамадская парадка, насколькі я памятаю, так арыгінальна звучыць назва, которая была в складе СД и СС. И они были с белыми, просто белыми повязками. Сейчас побачим мне, вось яшчэ пытанне. Ну, мяне шчыра вельмі радуе сёння нейкі актыўны стрым і нават 6 гледачоў. Даражэнькія, вельмі вялікі дзякуй вам за это і вельмі рады. Ну, в прынцыпе, про стяг в часы войны все, что я хотел, я сказал. Так, мирный повстанец, яны хочуць, каб мы были... Ну, так, яны хочуць, каб мы были боязливые рабы. Чтоб у нас не было сваёй мовы, культуры, сцягоў, хоць чтоб у нас усё было крамлёўскае. Да, дарэчы, я не думаю, што хочуць так ужо, щоб асабліва і крамлёўскае. Пажадана, яны хочуць, щоб у нас нічога зусім не было. Щоб нам было абсолютно наплевать, што у нас. І не вмешвались в это. Можа быць і крамлёўска, але это значыць таксама што-то. А хочацца, щоб было нічога, акрамя таго, што вам сказалі сверху. Ну, в прынцыпе, вось як-то так. Задавайце яшчэ пытанне, што б яшчэ хто хацеў спытаць. Таму што, в прынцыпе, в асноўным все, што я хацеў, я сказаў. Скажу толькі яшчэ одну штуку, што насамрэч дадзеныя колеры выкарыстоўвалі шмат дзе. Мяне в адным месцы я ўбачыў, было, напрыклад, здзівіла, што нават подразделы Великое княжество Литовское, которые выступали в войне 1812 года на боку Наполеона, так само мали сцяг в выглядзе бел-чырвона-белая сцяга, только не горизонтально, а диагонально. И на ім были пчелы. Хай крыху другое, але тым не менш, бачите, это проходило праз всю нашу историю. Подобается нам, ці не подобается. Так, Бульбаш, калі заведзеш Інстаграм, якія планы на будучыню, на развіццё канала? Ну, шчыра сказаць, Інстаграм у мяне є, толькі як-то там все так зроблена незручна для мяне, што я его закінуў. Ну, мабыць, трэба будзе зараз пачаць ім займацца. Наконт планаў на будучыню для самого канала, зараз, конечно, вот пакуль набіў руку, як рабіць стрымы, это, трэба прызнаць, адымала крыху вельмі часу і сіл,
Маральных в першую чаргу. Таму я закінуў, не рабіў ролики. Буду, конечно, рабіць і ролики. Задум є вельмі таких цікавых роликаў. Напрыклад, я от, як вы лічыце, стрым зрабіць такого ж кшталту, ці зрабіць ролик. Напрыклад, на тэму, для чаго ведаць гісторыю. Я, напрыклад, як ад суседзяў ведаю, там я прамову пра гісторыю, аргумент, што гэта на хлеб не намажаш. Так от, є ў мяне задумы расказаць, ці намажаш гэта на хлеб і для чаго гэта. Ну, а в астатнім так, буду працаваць, старацца як мага больш. Чаму? Таму што трэба ж каму-то что-то рабіць. Тым больш, што я спадзяюся, што ў будучыні наша медыйная сфера вельмі павінна будзе пачаць в тым ліку беларускамоўнай расці. Таму што фактычна яна ў нас... Не, она ў нас є. Напрыклад, беларускамоўных каналаў, у прынцыпе, 300 штук. Насколькі я ведаю, з іх больш-менш актыўных каля 48. Ну, больш-менш это значыць, што хаця б па пару роликаў за мінулы год выклалі. А зусім актыўных, ну, я не ведаю, як я в мінулым стріме гаварыў, 5, ну, можа 7 на дадзены момант, такіх, што робяць сапраўды больш-менш часта ролики. Таму развівацца. Наше медыйнае поле трэба будзе развіваць, і тут не паханае поле дзейнасці в будучыні. Вот паглядзіце в той же Украіне, в той же Польшчы. Параўнайце просто сколькі розных праектаў там, і кожны, галоўнае, знаходзіць сваю аўдыторыю. Адзін з самых, дарэчы, на жаль, вось з гэтым як-то складана апошнім часам атрымоўваецца, адзін з самых важных для мяне напрамкаў — это рабіць інтэрв'ю, которые я с некоторыми людьми уже рабіў. Это то, что, по-перше, мне падабаецца, по-другое, это показывает разнастайных людей, цікавых, про которых одни моменты ведают, другие моменты не ведают люди, але которые вартыя того, чтобы их ведали. Плюс мне тут поступила прапанова рабіць асобную серыю роликаў про прадпрымальнікаў і рамеснікаў беларускамоўных. Ну, вельмі цікавая прапанова. Я думаю, что это трэба взяться будзе рабіць. Штука вся в тым, что я не ведаю. Ой, ще і пытанне зараз адкажу. Походу, вельмі рады, что пачалі мне чым-то цікавіцца. Я до того рады, что всіх вас... Так вось. Одна из причин, чему с интервью стало складано, тому что многие люди опасаются зараз пакуль сказать что-то лишнего и не вельмі охотно пагаджаюцца на интервью. На жаль, тыя, хто в Беларусі. Так, а зараз вернусь до пытання. Тут пытанне є. Так, Бульбаш, Инстаграм, Лебедев, а ці будуць стрымы з навінамі? Ну, навіны... Я нават і не ведаю. Мне такую прапанову шмат хто рабіў. Але... хіба мала навінных, разнастайных каналаў. Ну, калі в комментах далей понапишите, что хотели бы бачыць что-то навіннае от мяне, то, в принципе, можно разгледзець эту магчымасць. Але толькі тады в выглядзе навіна і мой коммент. Як я яе ўспрымаю? Просто чыста навіна без нічога. Ну, шчыра, мне так падаваць не цікава. Так, зноў Кіра Романова. Трэба выходзіць з рэйдам на стрымы ябацік. Шчыра, расшифруйте. Крыху не въехаў, што вы пад гэтым падразумеваеце. Таму не магу адказаць, трэба, не трэба. Я просто не до конца зразумеў, што вы пад гэтым падразумеваеце. О, зараз ажно 7 гледачоў. Вельмі файна.
і прыемна. Значыць, все-таки цікавасць якая-никая є. До речі, нагадаю еще раз, чтоб это больше народу ведали и могли поглядеть, ставьте подобайку, ну, комменты уже можно не казать, пишут, что вельми радуе, и распаўсюджваеце гэты ролик по всем своим соцсеткам. Ну, а калі подпишетесь на канал, калі раптам не подписаны, я буду зусім дзіка ўдзячны. Это дазволіць і Ютубу зразумець, што беларускамоўныя блогеры і беларускамоўны Ютуб ёсць. І да таго ж, это карысна для прасоўвання самого ролика. Так, ну што, больш пакуль людзі пачалі адпадаць пакрыху, больш я бачу пытанняў пакуль няма. Что ж, тады я еще зраблю одну маленькую рекламу и буду, мабыць, развітвацца с вами. На сённяшні дзень я спадзяюсь, что в таком формате вам спадабаецца. Паспрабую зрабіць яшчэ ў бліжэйшы час 1-2 ролика. И в 21:00 повинен... Трэба запускать телеграм-чат. Ну, мабыць, так. С инсайдами, ну, с инсайдами можна было б, але іх у мяне нема. А запускаць з тым, чаго ў мяне нема, ну, это неяк... Але там, правда, там не блакуюць. Так вось, у 21:00 будзе яшчэ такая штука, як прамы эфір Ігора Тышкевіча. Ён будзе распісваць, разважаць пра тое, што ў бліжэйшы час чакае нас, нашу Беларусь, і нашыя пратэсты. Дарэчы, я шмат в чым бывае з ім не пагаджаюсь, адразу не пагаджаюсь. Падумаўшы, часцей за ўсё прыходжу да высновы, што збольшага ён праў. Вельмі раю глядзець этого чалавека. Дарэчы, это не падумайце, ён нават і не ведае, што я яго рэкламую, але нічога не парэкламаваць вартае. Тому выходите после меня, коли у вас есть час и жадание, и глядите, слухайте, что расскажет этот человек. Человек так само ранее жил в Беларуси, займался тут некоторой деятельностью, потом ему пришлось выехать в Украину. И зараз там з'является супрацоўнікам одного з институтов. Вельми цікавый человек. Что ж, даражэнькія, дзякую вам за увагу. Вельмі спадзяюсь, што всім спадабалася. Да пабачэння. Наступны стрым я паспрабую прарэкламаваць міні-ролікам, як в мінулы раз. Ну, а зараз папярэдне, калі мы наступны зробім? Можно и в воскресенье, когда все отдыхают. Давай в неделю. Добра, тады в неделю зробім. Тым больш там цікавая абвешчана ініцыятыва. Да пабачэння, да нядзелі.